Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Miłowanie Matuli, drogie braty i siostry, Eucharystia to podzięka Panu Bogu. Есть różne nagody, za które my dziękujemy Bogu. Święte кажуть, za все Bogu trzeba dziękować. Сегодня супольность Маті в молитві з нашої парафії дякує за 6-й год існування, за те натхнення, яке ви прочитали у ваших серцях, як увойти в эту супольность, как быть, пребывать, как в этой супольности молиться за детей своих. Молимся, дякуем Пану Богу за все те ласки, которые праз вас, праз ваши руки, праз ваши сердца Бог дає тим, за кого ви молитесь. Молимося сьогодні так само за заснувальників вашого руху, за, можна сказати, шефів, за тих, хто разом з нами, за тих, хто злучається з нами праз медіа. Усі ми одна сім'я. І просимо доброго Бога об дар побожності. Как наша молитва вела нас до злучения с Христом. Как мы Бога завсёды ставили на первое место, как мы Ему доверяли, доручали особливо тяжкости, клопоты, то, с чем себе не можем дать рады. Верим, что Он завсёды допоможе, откаже и будет сприять своей лаской. На початку этой Евхаристии перепросим Бога за наши грехи. Как мы могли чистыми сердцами принять дар Божьего Слова и Наисвятейшего Сакрамента. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, нехай сыйде на нас моц Духа Святого, как мы с верою в сердце примали Твою волю, исполняли ее в побожных учинках. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владать у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Дзеяў апосталаў. Калі Апалас быў у Карынце, Павел прайшоў праз горныя ваколіцы, спусціўся ў Эфес і, знайшоўшы там пэўных вучняў, сказаў ім: «Ці атрымалі вы Святога Духа, калі паверылі?» А яны адказалі яму: «Мы не чулі, што ёсць Дух Святы». Ён спытаў: «У што ж вы хрысціліся?» Яны сказалі: «У хрост Яна». Павел сказаў: «Ян хрысціў хростам пакаяння, кажучы людзям, каб паверылі ў таго, хто ідзе пасля яго. Гэта значыць у Езуса». Калі гэта пачулі, яны ахрысціліся ў імя Пана Езуса. А калі Павел усклаў на іх рукі, Дух Святы сышоў на іх. Яны гаварылі мовамі і прарочылі.
а было усіх каля 12 чалавек. Увайшоўшы ў сінагогу, ён адважна прамаўляў, ведучы на працягу 3 месяцаў гутаркі і пераконваючы наконт Божага валадарства. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Молодарствуй земли, спявайте Богу. Молодарствуй земли, спявайте Богу. Нехай устане Бог и рассеются вороги Его. Нехай ненависники ягоные утекают от обличия Его. Як развеивается дым, ты их развей. Як топится воск перед огнем, так загинуть грешники перед обличием Божиим. Молодарствуй земли, спявайте Богу. А справедливые нехай узрадуются и узвеселятся перед Богом и триумфуют у радости. Спявайте Богу, славьте имя Его, радуйтесь перед Его обличием. Молодарствуй земли, спявайте Богу. Отец для сиротов и судья для вдовов, Богу своим святым жили. Бог рихтує дом для самотних, в'язня виводить до щастя. Молодарствуй земли, спявайте Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Коли ж ви у воскреслих з Христом шукайте того, хто в вишинях, де Христос сядить праворуч Бога. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час вучні сказали Єзусу: «Вось цяпер ты гаворыш адкрыта і не кажаш ніякай прыпавесці. Цяпер мы ведаем, што ты ведаеш усё і не маеш патрэбы, каб нехта пытаўся ў цябе. Таму верым, што ты выйшаў ад Бога». Езус сказаў ім: «Цяпер верыце? Вось надыходзіць гадзіна, і ўжо надышла, што вы рассеецеся кожны ў свой бок, а мяне пакінеце аднаго. Але я не адзін, бо Айцец са мною. Гэта я сказаў вам, каб вы мелі ўва мне спакой. У свеце зведаеце ўціск, але будзьце адважнымі.
Я перамог свет. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Калі ж вы уваскрэслі з Христом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Христус сядзіць праваруч Бога. Мае дарагія, Слова Божае, яно заўсёды скіраванае да нас у адпаведны час. Сёння асабліва, калі супольнасць маці ў малітве святкуе, дзякуе за ўжо 6-й год існавання малітвы і стварэння гэтай супольнасці ў нашай парафіі. Хочам пачуць, перажыць гэтае слова так вельмі глыбока і асабіста. Увесь час трываем падчас апошняй вячэры. Тыя размовы, дыялогі, якія Езус Христус вядзе са сваімі вучнямі, яны вельмі такія шматлікія ў апісанні паводле евангелісты святога Яна. Яны змяшчаюць у сабе вельмі глыбокі змест. Змест, который святы Ян, который там быў, чуў гэта. Ён, можна сказаць, пераварваў у сваім сэрцы некалькі дзесяцігоддзяў. І потым пад канец жыцця ён усё гэта напісаў. Не заўсёды верна слова ў слова, але перадаючы тую глыбіню, которая асталася ў яго сэрцы. І святы Ян зразумеў, пачуў, так як іншыя казалі, цяпер ты гаворыш адкрыта. Разумеў, што слухаць Езуса Христа было цяжка, і гаварыў вельмі часта ў прыпавесцях. Людзі не разумелі, вучні не разумелі, часамі асобна тлумачыў, растлумачыў ім, распавядаў, што гэтыя прыпавесці абазначаюць. І вось такая адкрытасць Езуса Христа, яна сапраўды зрабіла такое адкрыццё ў сэрцы апосталаў. Ён выйшаў ад Бога, гэта Божы чалавек. Калі так адкрыта гаворыць пра Божыя справы, гэта Божы чалавек. Таму верым, што ты выйшаў ад Бога. Гэта асаблівае вызнанне веры, яно паказвае нам, што дарога веры, яна непростая. Аказваецца, што такое асабістае, глыбокае перажыццё веры, яно звязанае з такімі момантамі ў жыцці, калі мы трываем блізка Бога. Толькі у лучнасці, у камуніі, як мы кажам, з Богам у малітве узрастае наша вера. Сёння, калі слухаем слова, альбо калі слухаеце гэтыя словы, варта таксама зразумець для сябе, што малітва мае вялікую вартасць, сілу і моц толькі тады, калі мы верым. Калі мы верым у Бога. Калі мы з вераю прынимаем Божае Слово. Важнай часткай вашых спатканняў з'яўляецца разважанне Божага Слова. На гэта трэба звяртаць увагу, і гэта, звярніце ўвагу, гэта адказ на вашыя малітвы. Гэта адказ на вашыя малітвы. У канкрэтны дзень, канкрэтны фрагмент. Не столькі важна зацярозіцца, каб гэтае слова прыняць, інтэрпрэціраваць, але таксама, каб яго потым панасіць у сэрцы сваім. Каму я гавару, жанчына ведае, што трэба насіць, каб нарадзіць. Таксама са Словам Божым. Часамі не ад спаткання да спаткання, але даўжэй. Яно як зерне западае, і калі мы молімся, аддаем дзяцей сваіх гэтыя важныя справы, чакаем адказу, каб Бог памог. Бог памагае. Бог памагае перш за ўсё сваім словам. Вельмі канкрэтным. Ты гаворыш адкрыта. Ты гаворыш адкрыта. Святы Ян гэта пачуў, зразумеў, можа першы раз адкрыў гэтую адкрытасць Божага Слова. І тады такая адкрытасць, яна узбуджае веру. Гэтага мы вучымся на нашых спатканнях, трываючы ў малітве з верай і слухаючы Божага адказу. Езус Христус ведае слабасць. Гэта таксама частка кожнага з нас, частка супольнасці кожнай. Вось надыходзіць гадзіна, і ўжо надышла, што вы рассеяцеся кожны ў свой бок, а мяне пакінеце аднаго. Езус запавядае здраду, гэтую слабасць вучняў. Ён паказвае, што не можна быць саманадзеянным. Калі трываем у малітве, патрэбна вера, але таксама вялікая пакора. Пакора. Не заўсёды павінна быць так, як я хачу.
не заўсёды будзе так, як я хачу. Наша вера і малітва да Бога – гэта не магія, што мы, скажем так, моцна ўжо Бога возьмем і выпрасім. Бог дае тое, што з'яўляецца яго воляй, у свой час, у адпаведны момант і сваім спосабам. Трэба нам вучыцца менавіта, можа, гэтай слабасці, калі мы духоўна, а можа, часамі і фізычна хочам уцячы. Надаела, колькі ж можна маліцца. Рассеяцца кожны ў свой бок, а мяне пакінеце. Гэта была спакуса і канкрэтны страх, які апанаваў сэрцы вучняў, і яны пакінулі. Можа, таксама гэта досвед не адной з вас, калі на працягу гэтых 5-6 год, можа, была такая пакуса, нема гэта ніякага сэнсу. Адысці, уцячы, жыць далей спакойна без гэтага ўсяго. Jesús Христос паказвае нам гэтую слабасць і кажа наступныя словы. Будзе гэты ўціск, будзе пераслед, не будзе спакою ў вашым сэрцы, але даверцеся мне. Будьце адважнымі, я перамог свет. Тое, што заўсёды трэба ставіць на першае месца, гэта любоў Бога, якая большая. За тыя ўсе справы свету, у якіх мы жывем, у якім жывуць вашыя дзеці. Часамі гэты свет паглынае, затапляе. Як мы кажам, пагрузіліся ў гэты свет, і нема там святла, надзеі, праўды. Будьце адважнымі. Я перамог свет, кажа Христос. Гэта тыя словы заахвоты вялікай надзеі на чарговыя спатканні, на чарговыя гады трывання ў гэтай супольнасці. Прыходжу сюды не дзеля сябе, не дзеля маіх дзяцей, дзеля Бога, который дае мне адвагу, который дае мне надзею і который перамагае гэты свет. Мы жывем у гэтым свеце, але Jesús Христос, который сваёй перамогаю паказвае, што любоў заўсёды большая. Яна заўсёды прыйдзе, яна заўсёды будзе трыумфаваць у сэрцах, калі мы з вераю чакаем у нашых сэрцах і ў сэрцах тых людзей, за которых мы молімся. Гэта дае спакой, сапраўдную радасць і надзею вернага чакання. У гэтым юбілейным годзе хрысціянства мы ўсе мы пілігрымы надзеі. І гэта мае з аднаго боку віншаванне, таксама пажаданне для кожнай з вас, каб вы гэтай надзеі ніколі не згубілі. Каб вы сапраўды былі такімі маці надзеі для сябе, у супольнасці, падтрымліваючы адно праз добрае слова, праз малітву, але каб вы таксама былі такімі маці надзеі для вашых дзяцей. Тых, которых, можа, паглынуў свет, каб заўсёды прыкладам жыцця малітваю сваёй паказвалі свет, паказвалі Бога, паказвалі сілу любові і перамогі Jesúsa Христа. Няхай гэтае сённяшняе, можна так сказаць, свята будзе для нас такой добрай нагодай, як мы казалі, Богу падзякаваць, але таксама ўзрастаць у веры. Прайшоў час, немала часу, мы трываем у гэтай супольнасці, варта зрабіць некае падсумаванне, можа нешта там паправіць, падкарэкціраваць, як мы кажам, і далей трываць. Каб гэтая малітва сапраўды будавала супольнасць нашу, парафіяльную і супольнасць усяго касцёла. Амен. Праз Jesúsa Христа, які перамог свет, скіруем нашыя просьбы да Бога Айца Нябеснага. Дякуємо Пану Богу за 6 годов супольної молитви за наших дітей. Молимося за нашу супольність. Просимо Бога об Духу Святим для кожного з нас, об мощном доверии Ему, как с любовью служили Богу и ближним. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наш рух Мать у молитве, за керівників нашого руху, Анну Целину, Веронику, Людмилу, о Божьем благословении и дарах Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших святоров, ксенза пробыща Андрея, ксенза Олега, ксенза Владимира. Боже, бережи их от усякого зла, дай им святость,
каб праз іх ахвярнае служэнне запальваліся агеньчыкі любові да Цябе ў людскіх сэрцах. Просім Цябе. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших дзяцей, каб адчулі Божую прысутнасць і любоў Бога да іх, каб жылі па Божых запаведзях, каб славілі Бога сваім жыццём. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб былі моцныя Богом. Божа, адары нашыя сем'і любоўю, верай, надзеяй, еднасцю, падтрымкай адзін аднаго. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу радзіму, каб разам мы клапаціліся пра дабро для кожнага чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за цяжарных матуль, каб яны адчулі падтрымку і любоў сваіх родных і блізкіх, каб у свой час нарадзілі здаровенькіх дзетак на хвалу Божую. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзетак, якім пагражае аборт. Божа, дай іх бацькам сапраўдную любоў да іх, каб не забілі сваіх дзетак, не ўчынілі грэх забойства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших бацькоў, якія далі нам дар жыцця. Божа, адары іх любоўю, верай, надзеяй. Дай ім доўгія гады жыцця, каб яшчэ доўга былі побач з намі, каб адчувалі падтрымку сваіх родных. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, якім пагражае развод, каб убачылі адзін аднаго Божымі вачыма. Аднаві іх, Божа, любоў адзін да аднаго. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вязняў. Божа, дай ім духа Твайго, каб з Тваей дапамогай маглі вытрымаць час зняволення, каб адчувалі любоў, падтрымку сваіх родных, каб змаглі хутчэй вярнуцца да сваіх сем'яў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Ойча, напоўні нас любоўю і выслухай нашыя просьбы, якія да Цябе ўзносім праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Приносим на алтарь Библию. Не хлебом адзіным будзе жыць чалавек, але усялякім словам Божым. Дзякуем, Божа, за Біблію. Гэта Твоё слово любові, слово падтрымкі і слово надзеі. Приносим на алтарь наш молитвовник. Праз молитву мы яднаемся з матулями па ўсім свеце, у одну Божую сям'ю. Приносим на алтарь кветкі. Гэта наша падзяка матулі нябеснай за яе дапамогу, любоў, молитвы, заступніцтва за нашыя сем'і. Приносим на алтарь хлеб. Спечаны са шматлікіх зярнятак, ён утварае адно цэлае. Так і мы. Нас шмат, а разам мы цела Хрыстова. Приносим на алтарь хлеб і віно. На заклік святара яны пераўтвараюцца ў цела і кроў нашага Господа Езуса Христа. Безмежна ўдзячныя Табе, наш Збавіцель, што ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Змываеш нашыя грахі, умацоўваеш нас, напаўняеш любоўю, верай і надзеяй. Просим, одари
хвалу принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Святый Боже, нехай беззаганная ахвяра нас очистит и умацує наши души небесной лаской. Праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа. А хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі
і усімі святыми, якія спрадвеку уподобалися Табе, каб з імі і ми хвалили і прославляли Тебе праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала праз усе веки вечные. Амин. Называемся Божьими детьми, сапраўдынімі з'яўляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і валадариш на віки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету. Благословленные, покликанные на вечеру Ягову. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Не покину вас сиротами, кажа Пан. Прийду до вас і знов, і узрадується ваше серце. Аллилуйя. Дай мне надежду,
помолімся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил найсвятейшим сакраментом, и ученика пьон, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнота. Раз Христа Пана нашого. Amen. Опецы Маті Божої, нашої найлепшої небесної матулі, доручаємо кожную з вас, нашу супольність парафіальну, Маті в молитві во всім світі, в нашій країні, просячи розвиття, духовне розвиття того руху і так само обдар побожності, узрастання у ласці для всіх удільниць. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Сердечно дякую за таку пригожую літургію приготованную. І дякую так само за ваші молитви, ті щоденні, ті регулярні, які відкриваєте. Нехай добрий Бог нам благословляє, як справді добрий приклад супольності, захошував так само інші матулі, як приходили і разом з вами молилися. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марії, будь нашим порятунком, святий Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 75. Мария.